Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і як звычайна мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Незвыклы дзень і неўзвыклы час, ну але што зробіш, тым не менш мы заўсёды рады, што не прапускаем ні аднаго тыдня у нашым штотыднёвым аглядзе з палітычным аглядальнікам, гісторыкам Александром Фрыдманам. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Ну што ж, як звычайна, нягледзячы, нават не ведаю, адкуль яны атрымліваюць інфармацыю там, на які дзень мы нашы эфіры запланавалі, бо такое адчуванне, што менавіта да нашых эфіраў даюць адмыслова, рыхтуюць розныя інфармацыйныя нагоды, каб нам было як мага шырака што абмеркаваць. Але давайте пачнем, можа быць, мы з вами з такіх міжнародных падзеяў, якія, можа быць, наўпроставага дачынення да Беларусі не маюць, але праз другія рукі, праз трэція, як кажуць, але ўсё адно нейкім чынам уплываюць і на падзеі і на Беларусь увогуле. Сёння, наколькі я разумею, падчас пасяджэння у чарговага Рамштайна, куды прыехаў Зеленскі, у яго будзе запланаваная, ну прынамсі анансавалі ва ўкраінскім сегменце розным сацыяльных сетках сустрэча з Олафам Шольцам. Ці ёсць нешта з гэтай нагоды у нямецкай прэсе і якія чаканні? Ну так, это информация про тое, что сустрэча ці адбываецца, адбудзецца. Вось калі яна будзе дакладна ж пакуль невядома. Такая информация ёсць. Яна надзвычайная, я б яе не назваў. Усё ж таки, калі прэзідэнт іншай краіны з'яўляецца у Германії, ну дык абсалютна лагічна, што ён зустрэнецца з кіраўніком урада. Так что тут выпадковасцяў няма. Звычайна такія сустрэчы, такія візіты Зеленскага, яны завяршаюцца тым, што Украіна атрымлівае дадатковую зброю. У гэтым выпадку, канешне, гаворка будзе ісці перш за ўсё пра дальнабойную зброю. Ці атрымаецца, пытанне пакуль адкрытае, но тое, што Зеленскі з'явіўся, паказвае, што, так бы мовіць, Украіна пускае ў ход усю зброю, якая ў яе ёсць, бо калі ўжо прэзідэнт асабіста з'явіўся і будзе імкнуцца пераканаць, то гэта важны крок. Але магчыма, што ўжо і пытанне вырашана, і Зеленскі з'явіўся там, каб проста гэты, ну так бы мовіць, падкрэсліць гэты трыумф, і зброя будзе выдзелена. Ну паглядзім, пакуль, канешне, цяжка тут разважаць гэта ўсё спекуляцыі. Кожны Рамштайн заканчваецца тым, што Украіна нешта дадатковае атрымлівае. І фактычна Рамштайн гэта не вырашэнне пытанняў, гэта ўжо фіналізацыя тых рашэнняў, якія былі прыняты. Тое, што пісалі напярэдадні, ну была інфармацыя досыць супярэчлівая. Дазволіць гэтую зброю выкарыстоўваць на тэрыторыі Расіі, не дазволіць. Пытанне такое. Ну, Украіна прыехала відавочна з поспехамі, і гэта не толькі Курск, але і тое, што вось на самым цяжкім аддзеле фронта вакол Пакроўска по той інфармацыі, якая зараз ёсць, і гэта паведамленні украінскія афіцыйныя, яны фактычна пацверджаны таксама рознымі заходнімі і блогерамі, і інстытутамі, якія уважліва сочаць за развіццём падзеяў. Выглядае так, што Украіне сапраўды атрымалася спыніць рускі наступ, расійскі наступ у напрамку Пакроўскай, нават ёсць поспехи. Но это фактично тое, што учора казаў глаўком украінскі Сырскі. Но вось пад Рамштайн гэта менавіта той фон, якога ўсе чакаюць, што вось Украіна прыязджае не ў роспачы, не ў фатальным стане, а з канкрэтнымі дасягненнямі, кажа: вось мы гэтага і гэтага дасягнули, а можам дасягнуць яшчэ больш, калі атрымаем ад вас зброю, якую вы можете нам даць. Так што у гэтым сэнсе пэўны аптымізм прысутнічае. У мяне ёсць такое ўражанне, што сёння будуць пазітыўныя зрухі для Украіны. Вы пачалі свой адказ са слоў: ну нічога дзіўнага ў гэтым няма. І я б хацеў яшчэ одну навіну, якую дала Deutsche Welle абмеркаваць, але таксама пачну, што здавалася б, нічога дзіўнага у тым няма, што Расія праводзіць прапагандысцкую і дэзінфармацыйную працу на тэрыторыі заходняй Еўропы і канкрэтна ў Нямецчыне, дзе, як вядома, вельмі шмат выхадцаў з Савецкага Саюза
Союза і с Россией тым больш. У тым, что зараз ФБР звярнула увагу на чарговую, там, скажем, что Германия стала, як яны пишут, мишенью пропаганды и дезинформации РФ. Что ў гэтым новага, что ў гэтым нечаканага ці незвычайнага? Няма, бо урыўкамі гэта інфармацыя была вядома, і тыя праекты, якія распрацоўваюцца ў адміністрацыі прэзідэнта Расіі, і тое, што вось гэты прапагандысцкі кірунак гэтай аперацыі фактычна імі кіруе, запраўляе правая рука Пуціна Сергей Кірыенка, і тое, што гэта робіцца ўсё з ведама Пуціна і відавочна па жаданні Пуціна, вось гэтыя прынцыповыя высновы, ну у іх там нічога новага няма. Канкрэтна, як гэта праходзіць так, з гэтага дакладу ФБР, ну, стала больш зразумела, як расійская прапаганда працуе, як яны прасоўваюць тэмы, як яны выкарыстоўваюць розныя сацыяльныя сеткі, прыватнасці, Telegram і не толькі Telegram, то бок гэтыя тэхнічныя моманты сталі больш зразумелымі, і маштаб гэтых аперацыяў стаў зразумелы. А тое, што яны праводзяцца і на што яны накіраваны, на прасоўванне антыукраінскіх наратываў, на падтрымку тых палітычных сілаў, якія выступаюць супраць падтрымкі Украіны і лічацца прарасійскімі, напрыклад, у нямецкім кантэксце тая ж партыя альтэрнатыва для Германіі, ну нічога новага ў гэтым няма. Просто з гэтага дакладу ФБР мы бачым, наколькі сістэматычна яны працуюць, колькі намаганняў яны прыкладаюць і якія фінансавыя выдаткі там ідуць. То бок гэта паказвае, што гэта не толькі адзін з напрамкаў дзейнасці Расійскай Федэрацыі на знешнепалітычным накірунку, але і вельмі важны напрамак. І тут нельга сказаць, што тут нейкіх сваіх мэтаў Расія ўвогуле не дасягнула. Ну, у них, канешне, вельмі сур'ёзныя амбіцыі. Галоўная іх мэта полностью змяніць пункт гледжання на захадзе, ну і па магчымасці прывесці да ўлады тыя сілы, якія перастануць падтрымліваць Украіну. Гэтага не адбылося, канешне, у тых жа і ў Францыі не адбылося, і ў Германіі не адбылося, но тыя сілы, якія крытычна ставяцца да падтрымкі Украіны, яны апошнім часам свае пазіцыі узмацнілі, і гэта ў пэўным сэнсе таксама дасягненне Расійскай Федэрацыі. Можа быть, працягнем тэму Германії, але перш чым я задам наступнае сваё пытанне, я хацеў бы звярнуцца да ўсіх наших гледачоў і слухачоў. Подписывайтеся на телеграм-канал спадара Александра Фридмана, спасылачка ось зараз ёсць у нас на экране. Ну і не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорадио, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, каб не пропустить наши наступные сустрэчу. А як я уже казаў, штотыдзень спадар Александр прыходзіць до нас со сваім аглядам палітычных, сацыяльных і розных іншых падзеяў, што адбываюцца ў свеце. Так што, калі ласка, расшырвайце, каб як мага большая колькасць людзей нас побачылі і пачулі. Спадар Александр, акурат паміж вот нашими сустрэчамі прайшлі выбары у Нямецчыне, і ва ўсходніх раёнах перамаглі такія партыі, скажем так, ну, досыць неадназначныя, дзесьці нават, скажем так, прарасійскія. Ці ёсць у гэтым нейкая пагроза, знак, ці вот як это ўспрымаецца ў Германіі? Гэтыя вынікі, ну, яны былі прадказальныя, нічога надзвычайнага не адбылося. Фактычна вынікі выбараў адлюстроўваюць тыя дадзеныя, якія былі ўжо ў сацыялагічных апытаннях да гэтых выбараў. Так, тыя палітычныя сілы, на якіх ставіць Расійская Федэрацыя, якія карыстаюцца падтрымкай Расійскай Федэрацыі, у тым ліку і прапагандысцкай, я маю на ўвазе перш за ўсё альтэрнатыву для Германіі, а таксама левапапулісцкую партыю Саюз Сары Вагенкнехт, яны показалі вельмі добры вынік і ў Тюрынгіі, і ў Саксоніі. У Тюрынгіі альтэрнатыва для Германіі з вялікім адрывам заняла першае месца, атрымала больш за 30%, і гэта пры тым, што вось менавіта той філіял гэтай партыі, які дзейнічае ў Тюрынгіі, лічыцца, ну, адкрыта праваэкстрэмісцкім і прызнаны афіцыйна прызнаны праваэкстрэмісцкім, а яго кіраўнік Бьорн Höcke нават робіць выказванні, ну, якія ўжо ідуць адкрыта ў накірунку неанацызму. Ну,
яны занялі першае месца ў Тюрынгі, яны занялі другое месца ў Саксоніі, прычым таксама з добрым вынікам больш за 30%. І што тычыцца і Тюрынгі і Саксоніі, на трэцім месцы апынуўся вось ужо згаданы левапапулісцкі саюз Сары Вагенкнехт. Вагенкнехт тут адзін з вядомых палітыкаў у Германії, яна прынцыпова выступае супраць пастаўкі зброі ў краіне, і яна выступае за пагадненне і за аднаўленне фактычна контактаў з Расійскай Федэрацыяй. У гэтым сэнсе, што тычыцца Украіны і Расіі, пазіцыі ультраправых і левых папулістаў фактычна не адрозніваюцца. Сёння склалася ў ўсходняй Германіі такая сітуацыя, што будучыя ўрады, якія там могуць быць створаны, гэта будуць урады, у якіх ультраправыя удзельнічаць не будуць, ніхто не хоча з імі супрацоўнічаць, таму яны апынуліся ў апазіцыі, гэта таксама чакана, але стварыць там новыя ўрады без удзела левых папулістаў немагчыма. Так што левыя папулісты будуць прымаць удзел ва ўрадах хутчэй за ўсё і ў Саксоніі, і ў Тюрынгі. І гэта, канешне, досыць сур'ёзны поспех. Ну, калі глядзець з пункта гледжання Расіі на прасоўванне тых палітычных сілаў, якія выступаюць супраць падтрымкі Украіны, то гэта поспех. Дарэчы, што тычыцца ўжо расійскіх праектаў, яшчэ ў мінулым годзе былі публікацыі ў заходнім друку пра тое, што ў адміністрацыі Пуціна ідзе праца над стварэннем так званай вялікай прарасійскай партыі, якая павінна аб'яднаць і альтэрнатыву для Германіі, і саюз Сары Вагенкнехт. Ну вось калі сыходзіць з гэтага праекту, то яго відавочна Расійская Федэрацыя рэалізаваць не здолее, бо левыя папулісты не будуць супрацоўнічаць, прынамсі на дадзены момант, з ультраправымі. Але так ці інакш гэтыя выбары паказалі, што электарат у гэтых партый вельмі сур'ёзны, і што вось гэты погляд на тое, што спыніць падтрымку Украіне, дамовіцца з Расіяй, гэты погляд мае таксама сваіх прыхільнікаў. І на ўсходзе Германіі іх асабліва шмат, і гэта таксама вядома. На тэрыторыі былой Германскай дэмакратычнай рэспублікі такія настроі, яны насамрэч распаўсюджаны. Але ізноў жа, як гэта часта робяць у Расіі, звязваць поспех і партыі Вагенкнехт, і альтэрнатывы для Германіі, звязваць гэты поспех выключна з пазіцыяй наконт Украіны, ну гэта недарэчна. Бо тыя даследаванні, якія з'явіліся пасля выбараў, яны відавочна паказалі, што людзі падтрымлівалі гэтыя партыі, аддавалі галасы за гэтыя партыі не таму, што яны падтрымліваюць стаўленне гэтых партый да вайны ва ўкраіне, там зусім іншыя тэмы. Тут і тэма міграцыі, сацыяльныя пытанні, агульная незадаволенасць сённяшнім урадам. Так што гэтыя партыі атрымалі добрыя пазіцыі не таму, што яны знаходзяцца, не толькі таму, што яны знаходзяцца на, так бы мовіць, прытрымліваюцца прарасійскіх поглядаў. Ну, як бы так, карыстаючыся тым, што мы закранули гэтую тэму, я хочу звярнуцца да ўсіх наших гледачоў і слухачоў. Калі у вас ёсць такая магчымасць, я попрошу зараз, каб далі спасылачку нам у каментатарскую. Байцы палка Каліноўскага аб'явілі збор на набыццё аўтамабіля, які вельмі неабходны для выканання баявых задач. Калі у вас ёсць магчымасць і жаданне, то, калі ласка, далучыцеся і падтрымайце наших беларускіх хлопцаў, добраахвотнікаў, якія воююць ва Ўкраіне. Я у працяг гэтай нямецкай тэмы скажите, ўсё ж таки, як вам падаецца, нейкая ўсё ж таки пазіцыя, можа быть, палітычная, знешнепалітычная Нямецчыны можа змяніцца пад уплывам вось таких настрояў скіраваных, ну, можа быть, там супраць паставак зброі Украіны, там прарасійскіх настрояў, каб, ну, безумоўна, не пачалі праяўляць Нямецчына нейкія прарасійскія настроі ці адмаўляцца пастаўляць зброю, але, можа быть, там больш актыўна ісці на пошукі перамоваў, перагляду нейкіх пазіцый, спробы неяк так дамовіцца. Можа быть, і беларускі кантэкст у гэтым ключы закранецца, можа быть, пажадаюць паспрабаваць наладзіць адносіны з Лукашэнкам, там нямецкія палітыкі і гэтак далей. Вот як вам бачыцца?
Ну, я пачну з Лукашэнкі. Тут беларуская тэма, яна ўвогуле на дадзены момант, ну, вельмі маргінальная і сур'ёзнай палітычнай ролі не адыгрывае, таму гэтай тэмы яе-то і не будзе фактычна. Што тычыцца стаўлення да Расіі, то тут пытанне, канешне, для палітычных партый складанае. Перш за ўсё, гэта пытанне сацыял-дэмакратаў, бо астатнія партыі, ну, у іх яны партыі празаходнія, яны партыі, якія арыентуюцца і на цеснае супрацоўнічества з Злучанымі Штатамі. Для іх падтрымка Украіны з'яўляецца прынцыповым, і электарат гэтых партый падтрымлівае падтрымку Украіны. Гэта тычыцца і зялёных, гэта тычыцца і лібералаў, гэта тычыцца і хрысціянскіх дэмакратаў, якія, дарэчы, на ўсходзе паказалі добрыя вынікі. Яны фактычна перамаглі ў Саксоніі, яны занялі другое месца ў Цюрынгіі, і выглядае так, што адчольваць урады і ў Цюрынгіі, і ў Саксоніі будуць менавіта хрысціянскія дэмакраты. А хрысціянскія дэмакраты на дадзены момант гэта апазіцыйная партыя, гэта партыя, якая выступае як мага шырэйшую падтрымку Украіны, і нават падтрымлівае, ну, як апазіцыйная, канешне, партыя, хто ведае, якая будзе пазіцыя, калі яны будуць ва ўладзе. Яны падтрымліваюць нават перадачу ракет Таурус працягласцю 500 кіламетраў. Так што тут гэты момант трэба ўлічваць. Што тычыцца сацыял-дэмакратаў, яны ў больш складанай сітуацыі, бо сацыял-дэмакраты, нямецкія сацыял-дэмакраты, гэта традыцыйна тая партыя, якая цесна супрацоўнічае з рухам за мір, якая гістарычна падтрымлівала добрыя стасункі з Савецкім Саюзам. Уся гэтая гісторыя энергетычнага супрацоўніцтва Савецкага Саюза, потым Расіі і Федэратыўнай Рэспублікі Германії, яна ж пачалася ў 70-е годы, і гэта быў шмат у чым праект тагачаснага федэральнага канцлера Вілі Бранта. То бок гэтае паразуменне з усходам, пошук суіснавання, магчымасцяў суіснавання без канфрантацыі з усходам, гэта вельмі характэрна для гэтай партыі. Нават Олаф Шольц, калі падчас выбараў, падчас мінулых выбараў, ён жа гэта падкрэсліваў, што нам патрэбна новая ўсходняя палітыка, ну, так бы мовіць, працягнуць той курс, які быў у свой час у Вілі Бранта. Мы бачым, што сёння палітычная рэчаіснасць, яна іншая. Што тычыцца электарату сацыял-дэмакратаў, то у яго ёсць цяжкасці, асабліва ў людзей у сталым узросце. Калі сацыял-дэмакраты падтрымліваюць Украіну ў вайне з Расіяй, выступаюць за тое, каб Украіна атрымлівала зброю і іншае, што і робіць, у прынцыпе, сённяшні ўрад. А адказны ва сённяшнім урадзе за гэта міністр абароны Борыс Пісторыус, які прадстаўнік сацыял-дэмакратаў. Ну, пэўная частка электарату мае з гэтым вялікія цяжкасці. То бок сацыял-дэмакраты ў гэтым сэнсе, яны партыя расколатая. І сапраўды з'яўляліся публікацыі, аналітычныя публікацыі пра тое, што падчас выбарчай кампаніі ў наступным годзе, магчыма, сацыял-дэмакраты могуць зрабіць стаўку на пацыфізм, прадэманстраваць себя як партыя, якая імкнецца дасягнуць міра, кампрамісу і іншага. І такім чынам атрымаць дадатковыя галасы, напрыклад, на ўсходзе. Ці спрацуе гэтая стратэгія? Хутчэй за ўсё не спрацуе, таму што людзі, якіх гэтае пытанне прынцыповае, пытанне падтрымкі і непадтрымкі Украіны, якія выступаюць супраць падтрымкі Украіны, яны хутчэй за ўсё будуць галасаваць не за сацыял-дэмакратаў, якія зараз ва ўрадзе Украіну падтрымліваюць, нягледзячы на іх рыторыку, а за тых, хто сапраўды фундаментальна супраць гэтага. Альтэрнатыва для Германіі альбо саюз Сары Вагенкнехт. Так што я думаю, што нейкіх хітрыкаў у сувязі з выбарамі не будзе, і сённяшні ўрад, колькі ён будзе існаваць, тут сітуацыя ва ўрадзе вельмі складаная і хісткая, што гэты ўрад, колькі ён будзе знаходзіцца ва ўладзе, ён будзе Украіну падтрымліваць. Калі ўрад зменіцца, а ён, я думаю, што сёння ўжо можна казаць амаль на 100%, ён зменіцца пасля выбараў, якія адбудуцца праз
праз год, я думаю, што і ў гэтым выпадку прынцыпова сітуацыя не зменіцца. Тое, што мы зараз бачым па пытаннях на федэральным узроўні, найлепшыя пазіцыі ў хрысціянскіх дэмакратаў, і сёння цяжка ўявіць, што наступным урадам не будуць кіраваць хрысціянскія дэмакраты, а хрысціянскія дэмакраты, як я ўжо казаў, гэта тыя, хто зараз вельмі рашуча выступаюць за падтрымку Украіны. Іх магчымыя кааліцыйныя партнёры, тут таксама сітуацыя зразумелая. Сацыял-дэмакраты, зялёныя, лібералы, хто б з гэтых партыяў не ўвайшоў бы там у будучы урад, яны будуць і надалей Украіну падтрымліваць. Так што ў гэтым сэнсе можна вельмі, ну не тое, што вынікі выбараў на ўсходзе, яны, канешне, з пункту гледжання дэмакратычнага дрэнныя, вельмі дрэнныя, але катастрофа пакуль не адбылася, і я не думаю, што гэтая катастрофа з прыходам прарасійскіх сілаў пагражае на федэральным узроўні. Давайте бліжэй да беларускіх падзеяў і пачнем, можа быць, з шалёнага поспеху лукашэнкаўскага КДБ, затрымання і цэлага японскага шпіёна. Як гэта ацэньваецца ўся сітуацыя у еўрапейскіх СМІ, палітыкуме? Як вы асабіста ацэньваеце? Як вы лічыце, асабліва вось на фоне інфармацыі, што ў Расіі затрымалі рэжысёра, здаецца, з Нямецчыны, які здымаў там фільм. Вам не падаецца, што гэта сітуацыя паўтарае Крыгер 2.0 і ўвогуле з этим вот с набором абменнага фонда для будучых вось нейкіх таких разменаў з захадам? Так, гэта ідзе, мне падаецца, ў гэтым накірунку, і тыя іншаземцы, якія накіроўваюцца ў Расію і ў Беларусь, яны моцна рызыкуюць, гледзячы асабліва на тыя прыклады, якія ёсць. Ну давайте пачнем з гэтай японскай гісторыі. Яна сапраўды вельмі экзатычная. У заходняй прэсе пра яе пакуль амаль не пісалі, но зараз з'явіўся гэты рэпартаж, які, дарэчы, вельмі нагадвае той рэпартаж, нават фармат і аўтары відавочна тыя ж самыя, якія рабілі сюжэты пра Рыка Крыгера. Ну, зараз, канешне, будзе хваля, пра гэта пачнуць пісаць. Што тычыцца самой Японіі, у Японіі пішуць, тут я магу толькі казаць пра англамоўную японскую прэсу альбо англамоўныя версіі розных выданняў японскіх. Так, яны пішуць, але яны пішуць вельмі ўзважана. То бок ёсць афіцыйны японскі каментарый, дзе яны падкрэслілі, што гэты чалавек сапраўды грамадзянін Японіі, што ён знаходзіцца ў Беларусі з-за кратамі, атрымлівае адпаведную консульскую дапамогу, ну і стан яго здароўя лічыцца добрым. А ў астатнім нейкіх каментарыяў з японскага боку, прынамсі на дадзены момант яшчэ не было. Не было ў той момант, калі з'явіўся анонс, не было пасля таго, як выйшаў гэты прапагандысцкі рэпартаж. Тут трэба сказаць, што японская прэса, яна ўвогуле міжнародныя падзеі асвятляе досыць узважана, таму нейкай канкрэтыкі можа і не будзе, бо Японія, канешне, будзе дамагацца, будзе рабіць усё, каб гэтага свайго грамадзяніна выцягнуць з беларускай турмы. Навошта гэта беларускім уладам? Па-першае, калі паглядзець на ўсю гэтую гісторыю, на той жа прапагандысцкі фільм, тую версію, якую прапаноўваюць беларускія ўлады, выглядае яна, канешне, вельмі дзіўна, дарэчы. Тое, што гэты чалавек так доўга знаходзіўся на тэрыторыі Беларусі, рабіў там нейкія фотаздымкі, і нейкі час яго ўвогуле не заўважалі. Сколькі яны сказалі, за 6 гадоў ён шмат разоў выязджаў у прыгранічную зону і зрабіў там 9000 здымкаў. Прычым гэтыя 9000 здымкаў, наколькі я зразумеў з прапагандысцкага фільму, ён нават не дасылаў у Японію, а у сябе
Яны засталіся, напэўна, ён, як яны кажуць, хацеў іх перадаць сам і асабіста не жадаў рызыкаваць. Уся гэтая гісторыя выглядае вельмі дзіўна. Там яны, канешне, і тут начаплялі розных японскіх агентаў і іншае. Но такой канкрэтыкі сур'ёзнай няма. У мяне склалася такое ўражанне ад гэтай гісторыі, што вось і, дарэчы, ёсць пэўныя паралелі з кейсам Рыка Крыгера. Ёсць вось такі, я б назваў бы так, чудакаваты чалавек з такімі спецыфічнымі інтарэсамі. Вось у гэтым выпадку вывучыў чалавек рускую мову, падабаецца яму ўсходняя Еўропа, вось накіраваўся ва ўсходнюю Еўропу. Яны кажуць, што са шпіёнскімі мэтамі накіраваўся, но гэта так не выглядае. Апынуўся ва ўсходняй Еўропе, як вось Крыгер вырашыў паехаць на вайну, паўдзельнічаць у вайне ў якасці добраахвотніка. А далей патрапіў гэты японец, калі вяртацца да японцаў, патрапіў у Беларусь, займаўся там нейкай дзейнасцю, цікавіўся, напэўна, палітычным, эканамічным, сацыяльным жыццём краіны. Можа, вырашыў для сябе, што ён калісьці зможа гэтую інфармацыю, а тое, што яны там распавядаюць, гэта выглядае зусім банальна. Тое, што ён там мог нейкую інфармацыю збіраць, тым больш, што гэта ўсё інфармацыя, якая знаходзіцца, яна не сакрэтная. Яе можа атрымаць любы чалавек, які захоча. Вось пры пэўных, калі зробіць пэўныя крокі. Потом, магчыма, і вырашыў. Я не бяруся тут судзіць і казаць, што там у яго не было ніякіх кантактаў з японскімі спецслужбамі. Магчыма, ён там на кагосьці выходзіў, магчыма, прапаноўваў гэтую інфармацыю. Магчыма, яны таксама для сябе гэтую інфармацыю бралі і цікавіліся гэтым. Гэта ўсё я б не выключаў, гэта абсалютна нармальная праца для выведкі. Так працуе выведка ва ўсіх краінах. Яны там яшчэ падкрэслілі, што ў яго былі сустрэчы з дыпламатамі японскімі ў Мінску, і нават нейкія імёны прыгадалі, але нічога не паказалі, ніякіх пацверджанняў няма. І тут нават быў такі намёк, што яны не робяць гэтага таму, што вось не жадаюць умешвацца ў працу дыпламатаў, нешта ў гэтым накірунку. А вось гэта выглядае сапраўды смешна. Калі гэта беларускія спецслужбы праяўлялі такое ўзважлівае стаўленне да дыпламатаў. Калі у іх была нейкая аператыўная відэаздымкі і іншае, чаму ж гэта не паказаць? Калі вы ўжо тут паказваеце гэтага японскага агента-шпіёна і выводзіце тэзіс пра яго супрацу з японскімі дыпламатамі, дык, калі ласка, пакажыце ўжо фота і відэо, якія у вас ёсць. Не, вырашылі не паказваць. Паказалі, як яны жадаюць, як яны лічаць свае поспехі. Паказваюць, наколькі важная краіна Беларусь, як тут шмат хто цікавіцца Беларусю. І таксама прадэманстравалі свой уласны поспех, што вось у змаганні з японскай агентурай. Як гэта будзе разгортвацца далей? Думаю, паспрабуюць за гэтага японца нешта атрымаць. І вось ідуць кулуарныя перамовы, напэўна, зараз паміж Токіо і Мінска пра ўмовы яго вызвалення. Будуць, напэўна, намагацца таго, каб паслабілі санкцыі. Магчыма, ізноў узнікне пытанне, каб там нехта з Токіо патэлефанаваў Лукашэнку і папрасіў, каб гэтага грамадзяніна Японіі вызвалілі. Для беларускага боку звычайная гісторыя. Яны спрабуюць ўсяго выцягнуць які мага профіт. Атрымаецца нешта эканамічна, выдатна. Нічога з яго эканамічна атрымаць не змогуць. Хай будзе там, можа, нейкі жэст з японскага боку, які будзе прадстаўлены як прызнанне рэжыму Лукашэнкі. Не ведаю, что там можна выцягнуць, наколькі я памятаю, да гэтага часу за кратамі ў Беларусі знаходзіцца грамадзянін Японіі, даўно ўжо там сколькі часу, і некаторыя тлумачаць менавіта такую пазіцыю Японіі даволі асцярожную ў дачыненні да крытыкі лукашэнкаўскага рэжыма і яго дзеянняў як і унутры Беларусі, так і па падтрымцы вайны ва ўкраіне, менавіта тым, што яны не хочуць нашкодзіць таму свайму грамадзяніну, які знаходіцца за кратамі. Тут яшчэ адзін, як это можа яшчэ змяніць неяк там пазіцыю Японіі?
Ну тут можа нават і не гаворка, можа нават і справа не будзе ісці пра адносіны паміж Беларусю і Японіяй, бо гэтага грамадзяніна Японіі, і калі там падкрэсліць, як яны гэта ўжо фактычна рабілі, што ён зашыўся за прасоўваннямі расійскіх войскаў і іншае, калі яго перадаць расійскай федэрацыі, то гэта можна ўзмацніць гульню, бо па-першае, стасункі паміж Японіяй і Расіяй яны складаныя. Там можа гаворка ісці пра нейкія абмены паміж Японіяй і Расіяй. Яшчэ ў тым жа прапагандысцкім рэпартажы узгадваецца і Кітай. Фактычна чалавек, які уважліва сачыў за што Беларусь, там нават такой месседж праводзіцца, што гэты японскі агент сачыў за Беларусю, бо Беларусь вельмі цесна супрацоўнічае з Кітаем, а ў Кітаі і Японіі, як вядома, адносіны, ну скажем так, вельмі складаныя, назовем гэта так дыпламатычна. То бок гэта можна і нават прадаць як такі нейкі рэверанс у бок Кітая, што вось мы змагаемся яшчэ і з тымі, хто супярэчыць кітайскім інтарэсам. Но сама гісторыя, канешне, выглядае вельмі дзіўна, і тут, мне падаецца, кадыбісты асабліва і зусім не разлічваюць на тую публіку, якая рэфлексуе. Тое, што яны прапанавалі, гэта было вельмі з такімі эмоцыямі, з вядомымі клішэ наконт Японіі, пра самураяў і іншае, і нават у пачатку, што яны яго так захапілі, бо яны сыходзілі з таго, што ў яго там можа быць нейкая атрута, што ён сябе атруціць, што японскі самурай не здасца, што ён лепш загіне. Ну, гэта вельмі такія дзівосныя гісторыі, разлічаныя на тую публіку, якая ёсць, у якой вельмі такія, ну, странныя асацыяцыі з Японіяй. Вось. Так што у гэтым сэнсе для гэтых людзей можа гэта і спрацуе. Для таго, хто пачынае разважаць, ну, пачынаюцца складанасці. Ну а як это у вас атрымліваецца, камітэт дзяржаўнай бяспекі? Вы ж такія пільныя, вы ж такія уважлівыя, вы ж усё прадухіляеце. А тут у вас грамадзянін Японіі, які там амаль кожны дзень вандруе па чарнобыльскай зоне, альбо накіроўваецца на мяжу з Украінай, прычым з'яўляецца там у розных маленькіх мястэчках, аграгарадках і іншае. Напэўна, робіць нейкія фотаздымкі. І што, тут няма нічога надзвычайнага? Гэта абсалютна нармальная сітуацыя для Гомельскай вобласці, калі з'яўляюцца такія людзі, якія размаўляюць на рускай мове яшчэ і робяць фотаздымкі, і што вы на поўным сур'ёзе жадаеце сказаць, што гэты чалавек на працягу 6 гадоў, яшчэ працуючы ў дзяржаўным універсітэце, не патрапіў і не быў правераны вамі? А калі вы яго праверылі і лічылі, што ўсё нармальна, як жа вы дапусцілі, што гэты чалавек 6 гадоў на тэрыторыі Беларусі фактычна займаўся агентурнай дзейнасцю? Тут сур'ёзныя пытанні і пра лікі. І тут, мне падаецца, яны памыляюцца. Яны жадаюць паказаць гэтага японца, ну, вось такой вельмі буйнай фігурай. Гэта зразумела, іх логіка зразумела. А яны ж выкрываюць толькі суперагентаў. Іншых там няма. Рыка Крыгер таксама пачаткова быў суперагентам. Яго выкрылі. Той же Мікалай Швец быў таксама украінскім суперагентам, і яны яго таксама выкралі. Ну, тут узнікае пытанне, калі ж гэты японец сапраўды так доўга працаваў, так што вы рабілі? Чаму вы яго праспалі, і чаму вам спатрэбілася гэтая гісторыя толькі ў 24-м годзе? Ну, па-першае, можа быць, лічаць там у КДБ, што вот менавіта так і павінны выглядаць сапраўдныя палішукі, поэтому вот он как бы там і спакойна хадзіў. Па-другое, как бы, ну вы ж памятаеце, что, ну, как-то я не ведаю, з якой нагоды, можа быть, просто ператрахнули нарэшце спецслужбы, яны сталі больш пільныя, тому что до 20-го года ніхто не ведаў і не падазраваў нават, што у Беларусі столькі экстрэмістаў, тэрарыстаў і ўсяго астатняга вот в это вот, бо зараз просто тысячамі гэта ўсё выяўляецца. Чамусьці вот да гэтага не заўважалі, а зараз вось так. Но але
давайте, можа быть, что там будзе далей, будзе сапраўды цікава праглядаць. І мне падаецца, вось гэтая ваша версія, что як і ў выпадку з Крыгерам, гэта ўсё робіцца там на замову Москве і на патрэбы Москве для нейкіх там далейшых абменаў, якія будуць адтуль нешта там арганізоўвацца і праводзіцца. Вот мне падаецца, это найбольш відавочнае і рэальнае. Давайте звернемся яшчэ да адной сітуацыі, про тое, як нешта невядомае у чарговы раз заляцела ў паветраную прастору Беларусі. Як выказаўся прадстаўнік Міністэрства обороны Лукашэнкаўскай, як это прогучало: предположительно беспилотные летательные аппараты. То есть предположительно можем аппараты беспилотные, може НЛО с туманности Андромеды, холера его ведая, яны не разобраліся, нешта там предположительно. И адкуль яны прилетели таксама предположительно, нават яны гэтага не ведаюць. Як вы оцениваете ўсю гэтую ситуацию? Что за этой смелостью со збіццём стаіць? Ну, тут прыкладна тая ж гісторыя ў тым жа накірунку, што і з японскім шпіёнам у выпадку КДБ. КДБ столькі гадоў не даглядала за гэтым чалавекам, які працаваў. А вось Міністэрства обороны вырашыла збіць там нешта і само не ведала, каго яны і чаго там збівалі. Вось. Ну, выглядае, канешне, гэта ўсё досыць недарэчна. Уся гэтая гісторыя, я думаю, што яны дакладна ведаюць, што гэта яны збілі, і таму і рашэнні прымаліся адпаведныя. Пытанне, канешне, цікавае. Гэта то пытанне, якое мы ўжо тут уздымалі шмат разоў. Чаму гэтыя расійскія шахеды, іранскія шахеды, якія выкарыстоўвае Расія, чаму яны з'яўляюцца ў беларускай праветранай прасторы? Гэта выпадковасць, гэта якія там тэхнічныя праблемы? Хутчэй не. Хутчэй гэта не выпадковасць, а гэта прамое рашэнне Расійскай Федэрацыі выкарыстоўваць тэрыторыю Беларусі для гэтых мэтаў. Ведае пра гэта Лукашенко? Ну, думаю, канешне, ведае. Уздымаў ён гэтае пытанне ў сваіх размовах з Пуціным? Думаю, уздымаў. І тое, што яны зараз зрабілі, ўсё ж такі вырашылі збіць, ну, думаю, што гэта было ўсё абмеркавана і вырашана у свой час з Пуціным, калі Пуцін яму дазволіў, сказаў: ну, калі цябе вось гэта будзе ўжо вельмі непакоіць, і ты ўжо пажадаеш збіць гэтыя шахеды, ну, збівай. Ну, у нас што, шахедаў мала? Што у нас там шахедаў не хопіць? Вось, напрыклад, гэта, я думаю, што гэта і так і дзейнічае. Ну, а прызнаць тое, што яны ўзялі і збілі гэтыя расійскія шахеды, ну, як яны могуць гэта прызнаць перад аўдыторыяй? Яны ж саюзнікі, а саюзнік не павінен такое рабіць. Вось, я думаю, прыкладна гэта такім накірунку. Калі там з шахедамі, або, наколькі я разумею, тэхнічна, яны досыць, ну, назовем гэта так, гэта тэхналогія, якая патрабуе удасканалення. І калі там нешта форс-мажорнае адбываецца, а яно адбываецца вельмі часта з гэтымі шахедамі, ну, напэўна, на выпадак вось такіх форс-мажораў, калі яны залятаюць на тэрыторыю Беларусі ў вялікай колькасці, або там з'яўляюцца пагрозай да нейкіх аб'ектаў на тэрыторыі Беларусі, існуе гэтая дамоўленасць з Расіяй, што іх можна збіваць. Вось, мне падаецца, гэта выглядае прыкладна так, і менавіта гэта было зроблена. Но у гэтага ёсць такі цікавы знешнепалітычны чыннік, які лукашэнкаўскі рэжым бы з задавальненнем бы і выкарыстаў, але ж усё ж такі саюзныя дамоўленасці з Расіяй пакуль не дазваляюць гэта зрабіць. Гэта пытанне суб'ектнасці Лукашэнкі. Вось для заходняга боку, вось калі я гляджу на заходнія публікацыі, а там, канешне, пра гэтыя шахеды там паведамлялася, і ўзнікала гэта пытанне, чаму Лукашенко гэта робіць. У заходніх аналітыкаў звычайна няма на гэта адказу, бо тая парадыгма, якую яны выпрацавалі, Лукашенко расійская марыянетка, Лукашенко выконвае толькі тое, што яму кажа Пуцін, і Лукашенко не робіць нічога іншага, акрамя таго, што яму дазваляе Расія, яна на захадзе пануе. Калі сыходзіць вось такога пункта гледжання, то Лукашенко, які раптам прымае рашэнне збіць расійскія шахеды, якія накіроўваліся хутчэй за ўсё ва Ўкраіну, ну куды яшчэ, канешне, ва Ўкраіну, ну гэта выглядае, прынамсі, ну, незразумела.
Незразумела. І гэта якраз таки той момант, калі Лукашенко мог бы заявіць аб сваёй. Так, штосьці там здарылася ў нас, падвіс спадар Александр. Спадзяюся, што зараз вернецца, але пачакаем ці папросім, можа быць, каб ён паспрабаваў пералагініцца. Нічога пакуль не змяняецца. Так, давайте пакуль паглядзім, што у нас ёсць у каментарах з гэтай нагоды. Так, вось глядач пад нікам Максім у працяг гэтай тэмы пытаецца, як спадар Фрыдман ацэньвае рэакцыю чыноўнікаў Гомельскай вобласці. Сапраўды, рэакцыя Гомельскай вобласці вельмі дзіўная была на ўсю гэтую сітуацыю. Можна зайсці на сайт Еўрарадыё, там ёсць адмысловы матэрыял падрыхтаваны нашими журналістамі, якія паспрабавалі даведацца ў розных структурах Гомельскай вобласці дзяржаўных пра тое, што адбываецца, што раяць чыноўнікі, чым тлумачыць усю гэтую сітуацыю. Вось ніхто нічога не ведаў, як вынікае, ніхто нічога сам не разумее, нічога ніхто патлумачыць не можа. Ну і больш за ўсё мне асабіста спадабаўся адказ у інфармацыйным цэнтры управлення ўнутраных спраў Гомельскага аблвыканкама. Параілі: зайдзіце ў сацыяльныя сеткі, там усё ёсць. Вось такія адказы. Да, вось вярнуўся спадар Александр. Пасля размовы пра японскіх шпіёнаў вырубілася электрычнасць. Такое нават бывае. Альбо Лукашенком и шахедами. Ну так. Так, спадар Александр, давайте, может быть, мы, как бы завершаючы гэтую тэму, мне просто цікава, ці глядзелі вы, якая была рэакцыя прапаганды лукашэнкаўскай і увогуле нейкі там дзяржаўных устаноў. Ну, апроч таго, што вось прадстаўнік Мінабароны выказаўся, потым я ўжо тут казаў, пакуль вы не былі, там спрабавалі журналісты даведацца у Гомельскай вобласці у чыноўнікаў, што адбываецца, як яны каментуюць, і ніхто нічога не ведае, ніхто нічога не каментуе, усе адзін да аднаго перасылаюць. А самы прыкольны адказ быў у управленні ўнутраных спраў, якія параілі пайсці ў сацыяльныя сеткі і паглядзець там усё ёсць, сказалі там. Вот адзінае, што парадавалі меня, салодкая парочка такая, Гігін с Азаронкам, недзе яны там ехалі радасныя і парадныя у адным аўтамабілі, ну так выглядае. Адкуль запісалі такое: ну что, ваша украинская и псошечка провалилась с шахедами, а мы-то выиграли, сейчас мы вам все расскажем. Правда, больше ничего я не бачу, что они рассказали ці не. Але такая реакция ось пропаганды и державных служб, про что кажа? Ну, гэта кажа пра пэўную разгубленасць і пра тое, што яны не ведаюць, як на это рэагаваць. І праблема ж з гэтай сітуацыі заключаецца ў тым, што як бы ты б тут не рэагаваў бы, хутчэй за ўсё вынік для цябе будзе дрэнны. Падкрэсліваць, што ты збіваеш расійскія шахеды, ну, выглядае не вельмі добра ў кантэксце гэтай саюзніцкай рыторыкі. Казаць, што гэта зрабіла Украіна, ну, выглядае гэта досыць смешна, і гэта лёгка абвергнуць. Ну, калі ў цябе такія альтэрнатывы, то застаецца выпускаць толькі тое, што выпускае Міністэрства абароны Беларусі. І тут я згодны з ацэнкай беларускага гаюна, дзе яны пішуць, калі б вось гэтым разам гэта не было б такой буйнай атакай, не было б так шмат гэтых шахедаў, якія заляцелі на тэрыторыю Беларусі, яны паспрабавалі гэта ўсё замаўчаць. А вось што тычыцца, калі я вось караценька вярнуся да такой, як абарвалася, да міжнароднай аўдыторыі, вось тут якраз было б цікава, калі беларускі бок яшчэ раз так падкрэсліў наўмысна, што мы збіваем усё над нашай тэрыторыяй, што тут не лятала, такім чынам яны б маглі падкрэсліць уласную самастойнасць. І што нават яны расійскае збіваюць і не баяцца збіваць расійскае. Ну, гэта яны не робяць. Гэта яны сябе з прычыны саюзу з Расіяй дазволіць не могуць.
Тэма на завяршэнне. Палітвязні. Чарговая група палітвязняў была па памілаванні, выйшла на свабоду. У адказ з захада прагучалі словы, што Еўропа што Еўропа прыняла да ведама. Які быў разлік, як вы лічыце? Ўсё ж таки, ўжо па папярэдніх выхадах было зразумела, што Еўропе гэтага мала, что вот яна радостно не кинется у пацалунки цалаваць у дзёсны Лукашенко, что молодец, давай зараз усе санкции з сябе здымем. Вот як ацэньваецца і ці спраўдзіцца, які можа быць разлік Мінска у адказ на гэтыя дзеянні? Я думаю, что перш за ўсё, канешне, Мінск разлічвае на знешнепалітычную рэакцыю. Гэта ўжо якая прапанова да дыялогу. Вось глядзіце, вось ёсць палітвязні, Лукашенко кажа, я цалкам вырашаю лёс гэтых палітвязняў, што будзе з імі, хто будзе сядзець, хто будзе вызвалены, гэта цалкам маё рашэнне. Я гатовы вызваляць пры пэўных умовах, бо ж гэта вызваленне, якое ідзе, яно ж на лукашэнкаўскіх умовах. Гэтыя людзі звяртаюцца па памілаванне, яны там же падкрэсліваецца заўсёды, што яны цалкам прызналі сваю віну. І што вось яшчэ такі цікавы, вельмі цікавы момант, вельмі важны момант у гэтым сэнсе, нават калі гэтыя людзі знаходзяцца ўжо на свабодзе, яны застаюцца пад пільным даглядам адпаведных беларускіх органаў. На той выпадак, калі яны себе будуць паводзіць не тым чынам, як бы ім хацелася, гэтых людзей можна кожны момант ізноў жа вярнуць за краты. Вось гэты модус паводзінаў Лукашэнкі, ён на захадзе зразумелы. Таму ідзе такая стрыманая рэакцыя. Так, гэта вельмі добра, што палітвязні выходзяць на волю. Еўразвяз гэта падтрымлівае, але астатнія крокі яны павінны і надалей праводзіцца беларускімі ўладамі. Тут Лукашенко апынуўся ў такой сітуацыі, што яму трэба вырашаць, што рабіць далей. Вось ён гэтыя жэсты робіць. Ён іх прадае досыць паспяхова ў прапагандзе. Я думаю, што для беларускага дзяржаўнага боку тое, што гэтыя людзі выходзяць, праблемы ўвогуле не з'яўляецца, тым больш, што пры жаданні усіх можна вярнуць ізноў у турму. Колькі яшчэ будзе гэтых жэстаў, пытанне такое адкрытае. Пакуль Лукашенко, як мне падаецца, патрэбнай яму рэакцыі ад захаду не атрымаў. А ён чакае канкрэтных прапановаў пра перамовы, каб дамовіцца, і магчыма і пра змены ў санкцыйнай палітыкі. На гэта фактычна і дзяржпрапаганда і намякае, што вось мы можам іх выпусціць, калі захад у сваю чаргу адменіць санкцыі. Фактычна гэтыя пажаданні лукашэнкаўскага боку яны былі агучаны. Но пакуль гэта так не выглядае, і гэтага не будзе хаця б з той прычыны, што санкцыі уводзіліся не за палітвязняў. Гэта ж вядомая гісторыя. Асноўныя санкцыі, самыя жорсткія, самыя балючыя для рэжыма санкцыі, ад якіх бы Лукашенко, канешне, хацеў пазбавіцца не ў апошнюю чаргу, каб яшчэ лепш зарабіць на абыходзе санкцыяў супраць Расіі і іншыя. Гэтыя магчымасці, яны ж вядомыя. Розныя краіны гэтым ужо скарысталіся і працягваюць гэтым карыстацца. Вось. Галоўныя санкцыі ўводзіліся не за палітвязняў. Адпаведна, захад можа, у прынцыпе, калі ўвогуле яму гэта прапанаваць, так, ты надалей вызваляеш палітвязняў, і, напрыклад, там твае чыноўнікі будуць адменены асабістыя санкцыі супраць тваіх чыноўнікаў. Гэта Лукашэнку не патрэбна. Так што ён жадае зусім іншага, а пакуль не выглядае так, што захад хацеў бы з ім пра гэта размаўляць. Так а што значыцца, ён чакае, пакуль захад скажа там на нейкія там, я не знаю, свае умовы. Захад даўно сказаў свае умовы. Ужо ўсё агучана. Што яшчэ чакаць? Такія умовы яго не задавальняюць. Ён чакае канкрэтных прапановаў за палітвязняў, што вось думаю, што прыкладна такой прапановы. Я выпушчу, напрыклад, там, не ведаю, 500 чалавек альбо 1000 чалавек, а за гэта будуць адменены тыя санкцыі. Вось на такую сделку разлічвае Лукашенко. Менавіта гэта яму патрэбна. Але каб захад
пагадзіўся на такое. Ну так гэта ўвогуле не выглядае. Ну і кантэкст зараз, знешнепалітычны кантэкст і геапалітычны кантэкст, ён не такі, каб адмяняліся нейкія санкцыі супраць рэжыма Лукашэнкі, які стаіць на расійскім баку і падтрымлівае Расію ў вайне. Ну і коротко про сённяшнюю просто сустрэчу у Лукашэнкі, дзе абмяркоўвалася канцэпцыя новага, як-то правильно, музея гістарычнага і тое, што прагучала ад Лукашэнкі патрабаванне да гэтага экспозиции гэтага музея. На мове оригинала: не должно быть никакого националистического или ура-патриотического перехлёста. В ней нужно отразить объективный взгляд на нашу историю, чтобы не только белорусы, но и другие народы могли согласиться с ее трактовкой или во всяком случае не могли отвергнуть или отрицать ее. Мое основное требование — изложить исторические факты максимально правдиво. Як вы вот эту вот патрабаванне, эту фразу увогуле оцениваете як гісторык? Ну, смешна гэта гучыць. Што значыцца адразіць праўдзіва? Тут гаворка можа ісці пра тое, што будуць прадстаўлены розныя пункты гледжання на розныя падзеі. Вось гэта сапраўды гістарычны і навуковы падыход. А вось нейкая там праўдзівасць і іншае, ну гэта такія крытэрыі, гэта ідэалагічныя крытэрыі. Што тут інакш гэта і назваць немагчыма. Ну а тое, што ён прапановвае, гэта словы. Мне вельмі цікава, як тыя людзі, якія гэта будуць распрацоўваць, як яны гэта збіраюцца ўсё рэалізаваць. Ну гэта, мне падаецца, ўсё ж таки задача з серыі «зрабі немагчыма». Ну а что наконт это самое ура патриотичности и никакого националистического чего там перехлёста? Ну тут же галоўнае слово перахлёст. Я не ведаю, шчыра кажучы, што Лукашенко уяўляе сябе под перахлёстам. Я думаю, што у выніку з'явіцца тая ж самая канцэпцыя, вельмі блізкая да тых наратываў, якія сёння распаўсюджаны ў Расіі. Нешта такое сваё. Я не думаю, што яны тут змогуць выпрацаваць. Яны звычайна арыентуюцца ў сваёй гістарычнай палітыкі ўжо з 20-го года, а яшчэ больш з 22-го года. Яны арыентуюцца на Расійскую Федэрацыю. А вось што тычыцца нацыянальных музеяў, ну магчыма, у яго гэта ўсё ідзе пад уражаннем таго, што ён пабачыў падчас сваіх мінулых замежных візітаў той жа самы музей Чынгіскана ў Улан-Батары. Хаця ізноў жа гэты музей, ён такі добрый прыклад усіх розных перахлёстаў, якія там толькі магчымы, у тым ліку і нацыяналістычных. І, дарэчы, гэты музей мне вельмі падабаўся. Чаму зараз ідзе гэтая рыторыка без нацыяналістычных перахлёстаў? Ну, тут трэба спытацца хутчэй ўжо ў Лукашэнкі, што ён тут мае на ўвазе. Ну, що тут мае на ўвазе? Як звычайна гаворыць адно, а потым па выніку атрымліваем зусім іншае. Так што такія прывабныя, але звычайна пустыя словы. Да, дзякуй вялікі. Александр Фрыдман быў са сваім штотыднёвым аглядам актуальных падзеяў. Да сустрэчы, дзякуй вялікі. Яшчэ раз подписывайтеся на телеграм-канал спадара Александра і на YouTube канал Еврорады. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.